была постанова офісу прокурора міжнароднага крымінальнага суда распачаць расследаванне беларускай сітуацыі ў звязку з злачынствамі супраць чалавечнасці, якія здзяйсняюцца грамадзянінам Лукашэнкам і ягонымі памагатымі. Распавядзіце, што гэта вось, што будзе, што яны будуць расследаваць, якія гэта злачынствы і калі нам чакаць вынікаў. Я нават працытую, гэта быў зварот Літвы, так? Я разумею. І вось на гэты зварот Літвы прыйшоў такі адказ. Прыйшлі да высновы, што ёсць разумныя падставы меркаваць, што злачынствы паводле рымскага статута былі здзейсненыя як мінімум часткова на тэрыторыі Літоўскай Рэспублікі. Ну, тады некалькі слоў ад пачатку гэтай справы. 2023 год мы звярнуліся да Міністэрства юстыцыі Літвы з прапановай скарыстаць з артыкулу 14 рымскага статуту і пратрактаваць тую сітуацыю, якая адбываецца ў Беларусі, як злачынства, якія маюць характар трансгранічны, празмежны, бо фактычна мы не з'яўляемся Беларусь членам міжнароднага крымінальнага суда, і мы абмежаваны ў магчымасцях правядзення нейкіх следчых дзеянняў. Ну, не мы, а міжнародны крымінальны суд. Але мы выпрацавалі стратэгію разам арганізацыі Justice Hub. Это вядомы дэпутат Еўрапарламента Даніус Жалімас. Я учора яму таксама дзякую за гэта. Я думаю, эфіры трэба сказаць дзякуй. Правую стратэгію наша каманда Народнага антыкрызіснага ўправлення аб тым, што злачынства пачынаецца на тэрыторыі Беларусі і працягваецца на тэрыторыі краін удзельніц рымскага статуту міжнароднага крымінальнага суда. І мы абгрунтавалі гэта. Мы працавалі год канфідэнцыйна з Міністэрствам юстыцыі. Міністэрства юстыцыі ацэньвала гэта. Яны нават да гэтага долучылі вядомых брытанскіх адвакатаў, які далі аналіз і пагадзіліся з нашым правовым падыходам, і пазней ужо урад Літвы 30 верасня 2024 года перадаў беларускую сітуацыю для разгляду прокурору міжнароднага крымінальнага суда. Дарэчы, Лукашенко тады сказаў, што нічога ў іх не атрымаецца. Так вось я магу сказаць, атрымалася. Бо менавіта на гэтым тыдні офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда, прааналізаваўшы ўсе сабраныя матэрыялы, гэтую правовую стратэгію, пацвердзіў, што выкананы ўсе умовы, неабходныя для пачатку расследавання, крымінальнага расследавання гэтай справы. Добра, вось яны прааналізавалі, сабралі ўсё. Я яшчэ хочу падзякаваць прававым нашым праваабарончым арганізацыям, бо была створана пры нашым удзеле праваабарончая арганізацыя, не толькі замежныя. Вясну я тут магу узгадаць, і іншыя, якія збіралі таксама гэты доказы і перадавалі ў офіс прокурора. Апошні вось нават мы расказвалі, што мы перадалі памяці. Лукашенко публічна заявіў пасля дэпартацыі палітзняволеных, што это маё было рашэнне выкінуць іх, ніхто мае права вярнуцца і пазбавіць дакументаў. Гэта адзін прыклад, але мы доказали, што такіх прыкладаў, на жаль, десяткі, сотні тысяч. Бо ў нашых дакументах, і перадусім у дакументах ужо Літвы, было прадстаўлена інфармацыя, што не менш чым 600 тысяч беларусаў былі вымушаны пакінуць тэрыторыю краін. Бо ў Беларусі атмасфера тэрору, страху, пераследу, злачынстваў, і людзі, прабачце, уцікаюць з краіны. Яны вымушаны выязджаць з краіны, яны дэпартуюцца. І гэта ўсё ўжо з пункту гледжання міжнароднага права даказана. Зараз, калі ўжо ідзе следства, доказная база ёсць, прокурор бярэ гэтую доказную базу, у рамках следства пачынае фарміраваць крымінальныя справы. Крымінальныя справы ў адносінах канкрэтных асобаў, якія вінаваты ці падазраюцца віну усталіць міжнародны крымінальны суд у здзяйсненні гэтых злачынстваў. Гэта не адзін Лукашенко будзе. Гэта ўвогуле мы прадставілі такі падыход, што гэта дзяржаўная палітыка на самым вышэйшым узроўні, на ўзроўні ўрада краіны. Ну, выкарыстоўваецца тэрмін «урад», не выкарыстоўваецца там адміністрацыя Лукашэнкі. Да? Так вось, калі гэта вышэйшая дзяржаўная палітыка на вышэйшым узроўні, то па нашаму меркаванню нашых юрыстаў першыя, хто трапляюць пад фокус ці пад узбуджэнне крымінальных справаў, гэта грамадзянін Лукашенко і грамадзянін Карпенкоў. Бо больш на іх было сабрана доказаў, але гэта не азначае, што прокурор, аналізуючы доказную базу, не можа пазней уже фокусавацца на ўзбуджэнні крымінальных справ у адносінах да іншых высокапастаўленых чыноўнікаў. Бо міжнародны крымінальны суд займаецца перадусім высокапастаўленымі чыноўнікамі. Пасля гэтага, калі ўжо ўзбуджаецца крымінальная справа у адносінах да канкрэтнай асобы, вось тады прокурор звяртаецца да палаты папярэдняй вытворчасці міжнароднага крымінальнага суда з запытам аб выдачы ордэра на арышт.
Калі прыкладна, калі Які гэта срок прыкладна можа прыцягнення адбыцца? да Слушайте, ну это адказнасці? прокурор вырашае. Мы же зразумела, это выключно Гэта месяцы аўтаномнае рашэнне прокурора. Гады. Ведаеце, 10 я гадоў. скажу так, сёння ёсць адзін выклік, якім я магу падзяліцца, выклік фрагментацыі гэтай справы. На жаль, на сённяшні дзень моцная, невялікая дзяржава Літва, якая ініцыявала гэтую справу. І вось сёння для нас, для нашай каманды Народнае антыкрызіснае ўправленне, галоўнай задачай будзе сфокусавацца на том, каб яшчэ больш краінаў падтрымалі ўжо само расследаванне. Найбольшая колькасць ахвяраў знаходзіцца на тэрыторыі Польшчы. Гэта сотні тысяч. На тэрыторыі Літвы мы ацэньваем 70 тысяч тых, хто выехаў, не толькі колькі ўжо засталося, а хто вымушана выехаў на тэрыторыю Літвы. На тэрыторыі Германіі 10 тысяч. І мы спадзяемся, што гэтыя краіны, як і іншыя краіны. Я вось быў на гэтым тыдні ў Францыі, у Парыжы размаўляў з МЗСам Францыі. Гэта могуць быць і Латвія, Эстонія, і ўсе краіны фактычна Еўрапейскага Саюза, дзе знаходзяцца грамадзяне Беларусі, якія з'яўляюцца членамі міжнароднага крымінальнага суда. Яны могуць далучыцца да гэтай справы, каб прокурор разглядаў ужо поўны кантэкст гэтай справы, не толькі літоўскую сітуацыю, разумееце, бо сёння фокусавацца яны будуць толькі на ахвяраў, якія знаходзяцца ў Літве. І тады справядлівасць фактычна маюць права аднавіць ці атрымаць ахвяры беларусы, якія пражываюць у Літве. Нам важна, каб правасуддзе было комплексным, яно было усеабдымным, і каб прокурор, прадстаўляючы ўжо гэтую справу ў міжнародны крымінальны суд, калі яна ўжо будзе расследавацца, судовае паседжанне будзе, каб ён бачыў увесь гэты велічэзны кантэкст. Тое, што казаў, 600 тысяч. Вы, дарэчы, сказалі цікавую рэч, што гэта не толькі пра тое, што адбываецца ўнутры Беларусі, але і пра той ціск, які працягваецца на грамадзянаў у Еўропе. І вось наша тэма сённяшняя галоўная, але все галоўныя, якія вы прыносіце, мне падаецца, бо заўсёды гэта навіны. Гэта ціск на грамадзянаў, якіх вербавалі, якія знікалі, якіх скралі і працягваюць. На мінулым тыдні у нас 3 прыклады нашай каманды, калі спробы зноў вярбоўкі, было іх ужо 14 да гэтага, ваенны прокурор праводзіць адпаведнае следства Польшы. Вы пыталіся, калі адбудзецца гэты ордэр? Я скажу так, што на сённяшні дзень, калі ўжо ўзбуджана крымінальная справа, гэта можа адбыцца кожнага дня. Мы не ведаем калі. Гэта можа быць месяц, а можа быць і заўтра. Таму Лукашенко на сённяшні дзень абмежаваны у палётах Украіны, якія з'яўляюцца сябрамі міжнароднага крымінальнага суда, гэта 124 краіны, транзітны пралёт над гэтымі краінамі, бо краіны не павінны даваць згоды. Ну, але калі можа хтосьці даць згоду, а пазней пасадзіць самалёт, ён будзе затрыманы. І гэта можа тычыцца таксама акрэсленай, а можа не акрэсленай, скажем так, колькасці вышэйшых асобаў, генералаў, міністраў, старшыняў аблвыканкамаў, якія займаліся менавіта і працягваюць займацца злачынствам супраць чалавечнасці. Гэта важны сігнал. Давайте так, мы хтосьці скажа, ну калі затрымаюць Лукашенка, гэтае пытанне атрымліваюць. Я б хацеў, каб гэта адбылося. Калі гэта адбудзецца, мы не ведаем. Ён з аднаго боку не прэзідэнт, не прызнаецца дэмакратычнымі краінамі свету. Ён не мае ядзернай зброі, як Пуцін. Таму гэта больш рэальна. Ён вельмі баіцца гісторыі Мілошевіча. З Мілошевічам гэта адбылося. Адбылося з іншымі дыктатарамі. Але гэта таксама сігнал элітам вакол яго. Думайце сваімі галовамі. У вас няма 1000 ахоўнікаў службы бяспекі. У вас няма сваіх самалётаў. У вас няма 20 рэзідэнцый. Яшчэ рэзідэнцыі ў Эміратах, у Амане і гэтак далей. Вы патрапіце пад гэтую адказнасць значна хутчэй. Думайце галавой перад тым, як выконваць гэтыя загады Лукашэнкі. Думайце пра Мадура. Пра Мадура думайце. Яшчэ... Вернемся да тэмы ціску на тых, хто выехаў за мяжу. Год таму знікла Анжэліка Мельнікава. І вось, дарэчы, да яе сітуацыі былі розныя пытанні, ці яна агентка, ці яна знікла, ці яе скралі, ці на яе ціснулі. Гэта таксама, вось гэтыя рэчы, якія з ёй адбываюцца, мы нават не ведаем падрабязнасцяў, гэта таксама ціск. Па-першае, хочам паказаць відэа яе апошняга з'яўлення ў публічнай прасторы і пяройдзем, вось зараз вас зацікаўлю, ёсць апдейты, абнаўленне і такі эксклюзіў у Пал Палыча, але зараз паглядзіце, калі ласка, відэа апошняе з Анжэлікай у публічнай прасторы. А сёння я сумую па сваёй радзіме. Таму я хачу, каб мяне пачулі не толькі ў гэтым зале, але і на радзіме. Гэта я прысвячаю сваім настаўнікам і сябрам. Ад родных ніў, ад роднай хаты у панскі двор дзеля красы.
Это апошняе з'яўленне Анжэлікі. Мы вырашылі так, не цалкам Што зараз? глядзець, бо... Я атрымаў учора вечарам, дарэчы, вось так трапілася, прыйшла пошта, я быў у камандыроўцы ў Брусэлі, у Парыжы, і якраз пайшоў на пошту, і прыйшло шмат карэспандэнцыі з пракуратурамі, вось нават па маіх справах ідзе 5 крымінальных справаў адначасова з пагрозамі і ціскам. Так вось, мне магу зачытаць нейкія фрагменты, гэта Нацыянальная пракуратура Польшы, дэпартамент па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю. Что отказывает прокурор на мой запад генеральному прокурору Польши, министру юстиции Польши по его доручению. На жаль, мы не з'являемся боком, и мне отказывают як Павлу Латушку и наместнику кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінета. Боком у гэтай справы. Таму мы не можем азнаёміцца з матэрыяламі, з доказнай базы, якая сабрана. Але тут утрымліваюцца запэўненні, што і прокуратура, и Агентство национальной бяспеки, внутренней бяспеки АБУВ Польши ажыццяўляюць усе неабходныя дзеянні для того, каб усталяваць месцазнаходжання Анжелікі Мельнікавай. І таксама і каб высветліць прычыны раптоўнага зарвання кантактаў з блізкімі на тэрыторыі Польши. Анжеліка Мельнікава з'яўляецца пакрыўджанай асобай у гэтай сітуацыі. Таму нашы дзеянні накіраваны на тое, каб дапытаць яе, апрасіць яе, можа лепш сказаць так, на прадмет, што стала прычынай яе выезду з тэрыторыі Польши і якія дзеянні ў адносінах да яе ажыццяўляліся перад яе выездам на тэрыторыі Польши. А зараз давайте, вось такая інфармацыя. Мы ведаем, што артыкул 130, бадай жа, Крымінальнага кодекса Польши, гэта пазбаўленне, наўмыснае пазбаўленне свабоды чалавека, да, насильственное пазбаўленне свабоды чалавека. Так падыходзіць пракуратура. То есть яна разглядае яе як ахвяру, як пакрыўджаную асобу ў гэтым кантэксце. І што яе прымусова прымусілі пакінуць тэрыторыю Польши. Гэта першае, гэта афіцыйная версія. Што мы маем на сённяшні дзень, каб не спекуляваць? З аднаго боку, першае, яна была членам двух ініцыятыў. Ініцыятыў Народнага антыкрызіснага ўправлення і кіберпартызан. Яна была таксама кіраўніцай Коордынацыйнай рады. Калі яна працавала кіраўніцай Коордынацыйнай рады, мы памятаем яе публічныя дзеянні. Вось якраз Міжнародны крымінальны суд. Студзень мінулага года. Паседжанне адкрытае Коордынацыйнай рады, слуханні аб адказнасці Лукашэнкі за злачынствы супраць беларускага народа і Украіны. За дзень да гэтага амерыканскі бок спыняе ўсё дафінансавання, і ў нас стаіць пытанне зрыву паседжання Коордынацыйнай рады. Я памятаю, калі яна мне тэлефанавала фактычна ноччу, дзесьці каля 12 ночы, і проста плакала, бо яна не ведала, што рабіць, бо трэба было пацвярджаць квіткі, гатэлі, аренду і гэтак далей. Але яна сказала, я заплачу сваімі грашыма. І я ведаю дакладна, што частку сродкаў на гэтае паседжанне выдаткавала сваіх грошай. А гэтае паседжанне прыняла рэзалюцыю аб адказнасці Лукашэнкі, у тым ліку за злачынствы супраць чалавечнасці, чым займаецца зараз Міжнародны крымінальны суд. І гэтая рэзалюцыя пайшла ва ўсе еўрапейскія парламенты, члены Міжнароднага крымінальнага суда, краіны члены Міжнароднага крымінальнага суда. Пазней, выступленне на парламенцкай асамблеі Савета Европы. Мы першы раз, наша дэлегацыя, сядзім на палітычным камітэце, і она мне пытаецца: Павел Павлович, а вось тут мне ўнесці папраўку, там тычылася прызнання Коордынацыйнай рады. Я кажу: Анжеліка, шчыра, не ведаю, мы першы раз удзельнічаем, ці можна зараз падняць руку і сказаць слова? І яна не падняла руку, гэта была моя віна. Яна пабегла да дэпутатаў, якія ўжо з'яўляюцца уже давно там членамі ПАСЕ, і пазней яна унесла гэтую папраўку, сабраўшы подпісы. І гэтая папраўка прайшла. І выступаючы на пленарным паседжанні парламенцкай асамблеі Савета Европы, першая яна прызвала не прызнаць выбары 2025 года, і ў рэзалюцыі гэта было прапісана, прызнаць Коордынацыйную раду, аб'яднаны пераходны кабінет і офіс Ціханаўскай як інстытуты дэмакратычных сіл. І гэта трапіла, і прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці. І гэта трапіла ў гэтую рэзалюцыю. Далей, паглядзіце, чым займаліся кіберпартызаны. А яна кіраўніца фундацыі. Кіберпартызаны вельмі моцная актыўная арганізацыя, якая нанесла шкоду ўзброеным сілам Расійскай Федэрацыі і Рэспублікі Беларусь. Як вы думаеце, пасля гэтага спецслужбы будуць цікавіцца ёй? Будуць. Чым займаецца НАУ? Санкцыямі і міжнароднай адказнасці. Будуць ёй цікавіцца спецслужбы? Будуць. Што тычыцца праверкі? Давайте так. У нас няма контрвыведкі, і мы не можам тут ажыццяўляць контрвыведвачную дзейнасць. Гэта забаронена законам. Але хто займаецца у нас контрвыведкай?
шаноўныя арганізацыі, якія, шчыра кажу, шаную, у нас добрыя адносіны і з Белполам, і з кіберпартызанамі. Яна таксама грамадзянка Польшы, і яна прайшла праверку АБВ, Міністэрства ўнутраных спраў, пагранічнай службы. Калі ласка, што тычыцца грошай, вось яшчэ одно пытанне. Ну, давайте так. Гэта фундацыя Беларусь Ліберці, гэта фундацыя кіберпартызан. І, конечно, калі Коордынацыйная рада, нарада фракцыі, наколькі я ведаю, атрымала інфармацыю, што пойдзе транш на Коордынацыйную раду, я не ведаю, но я спадзяюся, што яны ведалі, што ідзе гэта у фундацыю Беларусь Ліберці, якая фундацыя кіберпартызан. Хтосьці мог сабе уявіць, што з фундацыі такой шаноўнай арганізацыі можна пазней вывесці грошы. Вось і ўзнікае пытанне, што это факты. Гэта дакладныя факты. Все іншае спекуляцыі. Сказаць, што такое мог рабіць чалавек, які працуе на спецслужбы, можна, но наўрад ці. Ну, наўрад ці. Зашмат шкоды было нанесена таму же рэжыму Лукашэнкі. Магла натрапіць у гэту медовую лавушку, да? Могла. Теоретично яе маглі. У нас была інфармацыя таксама, што яе змушалі ажыццявіць крымінальныя дзеянні, скажу так, у адносінах да членаў каманды Народнага антыкрызіснага ўправлення. Яе пачалі прымушаць. І гэта магло стаць прычынай яе знікнення. Ну, мабыць, ёсць у вас у калектыве чуткі, плёткі, ваша інтуіцыя, мабыць, дзе яна зараз? Што з дзецьмі? Дзе грошы? Я магу сказаць непрацэсуальна тое, што я атрымаў інфармацыю, што дзеці знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Дзе яна знаходзіцца, месца знаходжання не усталявана, і ведаю таксама непрацэсуальна, што яна не знаходзіцца з дзецьмі. Вось. І за гэты год не было ніякіх сігналаў ці спробаў. Ну, напрыклад, таварышы майоры, як кажуць, не выходзілі на сувязь. Вось я памятаю, быў кейс пра тое, што відэа з ёй ёсць, і таксама спраўдзілі, што гэта відэа нібыта не новае. Ніводнага сігнала, ніводнага... Не было. Не, мы не атрымліваем ніякай інфармацыі. Мы толькі камунікуем з афіцыйнымі ўладамі, гэта агенцтва ўнутранай бяспекі, АБВ Польшы і пракуратура, як бачыце. Тое, што мы атрымліваем афіцыйна, мы можам выкарыстоўваць у афіцыйнай камунікацыі. Неафіцыйна з Мінску, з Беларусі. Но я сказаў, што былі сігналы, што яна магла атрымаць прапанову у нейкі момант зрабіць нейкі дзеянні супраць нас. Пад прымусам, што выкарыстоўвалася супраць яе, но она адмовілася ад рэалізацыі гэтай прапановы, што стала прычынай яе знікнення з тэрыторыі Польшы. Ці праўда і не? Я спадзяюся, што мы калісьці аб гэтым даведаемся. А ці мае права на існаванне такая ідэя, што яна з самага пачатку была... Не. Ну, яшчэ раз, пробачце. Ну, слухайце, я дасведчаны амбасадар. Я ведаю, наколькі важна... Колькі вы яе ведаеце? Не, пытанне не колькі я ведаю. Я ее ведаю з 2000, зараз магу памыліць, 2022 года, бадай же, да? Значыцца, пытанне ў тым, як дасведчаны дыпламат. Уявіце сабе, я амбасадар у Францыі, я адказваў за працу Савета Европы, супрацоўніцтва Савета Европы. І тут з'яўляецца ў парламенцкай асамблеі Савета Европы дэлегацыя дэмакратычных сіл. А місію Беларусі, якая там была адхок, выкідваюць, за дзверы выставляюць. І ў гэты момант там працуе дэлегацыя, якая дамагаецца таго, што прымаецца рэзалюцыя аб непрызнанні выбараў, прызнанні Коордынацыйнай рады. Яна ж таксама, яна дамаглася прызнання сенатам Польшы Коордынацыйнай рады як парламента на эміграцыі. Гэта афіцыйны дакумент. Я ее просто один раз прывёў у сенат, пазней яна ножкамі адбегала, і гэтае рашэнне было прынята. Прабачце. Калі яна дамагаецца таго, чтобы Лукашэнку прыцягнулі да адказнасці, калі яна працуе ў кіберах, якія наносяць велічэзную шкоду ўзброеным сілам падчас агрэсіі, ну, тут штосьці не складваецца. А ці не можа быць такога... Занадта шкоды, разумееце? А ці не можа быць такога, што ваш профіль як былога амбасадара і міністра добра ведаюць там КГБ і іншыя беларускія арганізацыі, яны такія: Пал Палыч вельмі паважае эфектыўнасць. Давайте дашлем эфектыўную асобу, якая павырашае некаторыя пытанні. Які аргумент? Ну, прабачце, палата прадстаўнікоў хоча быць у
парламенской ассамблеи Совета Только Европы и у шкоды. Конгрессе Так. мясцовых органов улады Совета Европы, а там наши делегации координационной рады находятся. Мы выкидываем институты. Я ведаю, что у Мінску вельмі моцна ставить претензию замежным партнерам за то, что мы маем тут кабинет и координационную раду. І чалавек, які амаль прыцягнуў Лукашенка да адказнасці. Дапамагаў, я кажу, можа так. Дапамагаў, Да, так. дапамагаў. Таму, гэта вельмі складана казаць, што гэты чалавек мог працаваць у інтарэсах спецслужб і наносіць столькі урону, шкоды самому рэжыму. Гэта які карт-бланш трэба на гэта імець. І што за гэта ордэн пазней ён атрымае? Дзякуй Будем вялікі. чакаць, сачыць за падзеямі. Дзякуй Ну, вялікі. галоўнае, мне Павел падаецца, Латушка. галоўнае ў любой сітуацыі з гэтых, хай будзе жывая, хай дзесьці будзе жывая, хай знойдзецца ці не знойдзецца, але будзе жывая.